На прэзентацыі аўдыёдыска прадстаўлены кнігі, артыкулы з газет і часопісаў, прысвечаныя жыццю і творчасці таленавітых беларускіх паэтак, а таксама іх вядомыя зборнікі. Основная задача издания этого аудиодиска – это приобщение наших читателей к белорусской культуре, белорусскому слову. Потому что среди наших читателей-инвалидов по зрению есть такая категория, которая очень любит и почитает белорусское слово и белорусскую литературу. Лірычны свет твораў беларускіх паэтак напоўнены святлом кахання і любові да радзімы. Менавіта ў гэтым і ёсць патаемная сутнасць іх твораў. Ніна Мацяш і Евгения Янішчыц былі не толькі выдатныя паэтэсы, але прыгожыя, светлыя жанчыны, якія умелі сябраваць, цанілі людзей, уважліва ставіліся да пачаткоўцаў, да маладых аўтараў, якія падрасталі. Гэты аўдыёдыск – вынік сумеснай творчасці прадстаўнікоў радыё Брэст, акадэмічнага тэатра драмы і бібліятэкі. Яны ажывілі славуты верш-пісьменніц, падарыўшы ім свае галасы. Ты вучыла мяне сеяць жыта і лён, і цярплівасці вечнай, у голас не плакаць. Апынуся калі серад чорных варон, я памру, ды не буду па-іхняму каркаць. Вось трывожна вядзерцы нясу, як тады, як вучыла, нясу. Творчая праца над гэтым сумесным праектам належала ўсё-такі бібліятэцы, супрацоўнікам бібліятэкі, актрысам, якія записывалі. Мы ж з гукарэжысёрам Антонам Краўчанкам выконвалі, як мне здаецца, больш такую тэхнічную працу. Мы запісалі, глядзелі вершы, рэзалі гэтую плёнку, рыхтавалі. Удумлівая лірыка Ніны Мацяш і Евгенія Янішчыц па-ранейшым хвалёй і знаходзіць свайго чытача. Гэты дыск дапаможа глыбей адчуць яе атмасферу. Уладзіслаў Шарэйка, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».